Прывітанне, шановныя тэлегледачы. Сёння я хацеў бы паразмаўляць з вамі аб адным пытанні, якое мяне вельмі хвалюе. Я мяркую, што яно хвалюе ўсіх нас і увесь наш народ. І справа вось у чым. Чаму так здарылася? Што мы ўсе працуем, мы ўсе вытвараем тавары, прадукты, і ўсе мы бяднеем. Як так можа быць? Народ працуе, вырабляе каштоўнасці, куды яны дзеюцца? Чаму так здарылася, што цэлае пакаленне ваявала, змагалася з фашызмам, выйшлі пераможцамі, і цяпер мы жывём горш за тых, каго перамаглі. Як так атрымліваецца? Як так атрымліваецца, што нашая моладзь канчае вучылішчы, тэхнікумы, інстытуты, і не можа ўладкавацца на працу. Альбо той, хто працуе, той не можа пражыць са сваёй зарплаты. Чаму так здарылася? Вернемся на 3 гады назад, 91 год. З вялікімі цяжкасцямі мы дасягнулі незалежнасць. Кожны народ імкнецца да незалежнасці. Таму што незалежная дзяржава дае унікальныя магчымасці распараджацца вынікамі сваёй працы. Вось чаму кожнай нацыі імкнецца стаць самастойнай, каб народ быў гаспадаром на сваёй зямлі. Ну і вось мы дамагліся самастойнасці. Адначасна дамагліся самастойнасці эстонцы, літоўцы, украінцы, латышы. І 3 гады назад у нас прыблізна было аднолькавае становішча. Узровень Эстоніі і Беларусі быў вельмі блізкі. Літвы, Латвіі. Цяпер паглядзім, што здарылася. Адна справа ў Эстонію, другая на Беларусі. Адна справа Латвія, другая справа Украіна. Адна справа Польшча, другая справа Расія. Што здарылася, што праз 3 гады узнікла такая розніца, што мы менш працуем, што наш народ не працуе? Не. Я хацеў бы на гэтым спыніцца, задаўшы шэраг пытанняў і пастарацца знайсці на іх адказы. Я над гэтым доўга думаў. 3 гады назад, калі мы прыйшлі ў Верховны Савет, дэпутаты ад Народнага фронта, мы прадбачылі гэтую сітуацыю, і мы прапанавалі Верховнаму Савету і ўраду шэраг мерапрыемстваў, каб замацаваць палітыку нашай дзяржавы ў інтарэсах нашага народа. Мы прапанавалі эканамічныя праграмы, канцэпцыі развіцця эканомікі, шэраг законапраектаў. Але самае галоўнае, што мы прапанавалі, гэта увесці сваю нацыянальную валюту, пераарыентаваць прамысловасць і гаспадарку на патрэбы нашай дзяржавы, бо гаспадарка была арыентавана на ўвесь Савецкі Саюз. Дастаткова ўспомніць, што мяса мы вытваралі на душу насельніцтва столькі, колькі ў Злучаных Штатах Амерыкі, нават яшчэ больш. Гэтыя свінагадоўчыя комплексы па 100 000 галоў, якія атруцілі всю нашу прыроду. Нам трэба было падумаць, ці выгадна нам мець гэтыя комплексы. Усё ж мяса ішло на ўсход, ішло ў Расію. Цяпер нам трэба было падумаць, а ці выгадна нам атрымліваць збожжа з Казахстана? Гэта ж манапаліст. А ці гарантаваны нам расійскі рынок? А які сабе кошт нашай прадукцыі? І так не толькі з мясам.
так і з металлоемкими заводами, і з усім астатнім. Мы павінны былі падумаць пра свой народ. І мы прапанавалі канцэпцыю перабудовы нашай вытворчасці. Яна была адкінутая гэтым урадам Верховным Советом. Другое, што мы прапанавалі, увесці нацыянальную валюту, увесці грошы. Таму што не можа існаваць эканоміка без грошай. Грошы – гэта кроў эканомікі. Як мы будзем вымяраць вынікі нашай працы? Нашага народа, канкрэтнага народа, які жыве на канкрэтнай зямле і тут працуе. Нарэшце, як жа мы будзем праводзіць прыватызацыю? На чужой валюце гэта немагчыма. Зараз $1 20 тысяч наших разліковых білетаў. І наша сярэдняя зарплата менш $20. А сярэдняя зарплата ў Амерыцы $3000. Хіба можна ў такіх варунках праводзіць прыватызацыю? Такім чынам, зададзены былі гэтыя пытанні і былі канкрэтныя прапановы. Таксама былі прапановы, як забяспечыць энергетычна патрэбы нашай прамысловасці, нашай дзяржавы. Перш за ўсё, нафтай. Мы прапанавалі некалькі праектных прапаноў. У тым ліку Балтыйска-Чарнаморскі нафтавы калектар. І гэта было адкінута. І вось я цяпер спынюся на тым, чаму гэта было адкінута. Мы вельмі сур'ёзна падышлі да гэтых пытанняў. Мы падрыхтавалі канцэпцыю ўвядзення нашых грошай, распрацавалі яе фінанса-крэдытную частку, гістарычную частку, эканамічную, і нават цяпер гэта не сакрэт, я магу сказаць адкрыта. Мы стварылі групу в Народным фронце, якая працавала больш паўгода і стварыла эскізы талераў. Яны былі створаны, і гэтыя эскізы мной асабіста былі пакладзены на стол прэм'ер-міністра. Мы вельмі былі зацікаўлены ўвесці свае грошы. Гэта выратавала б наш народ. І гэта не проста маё меркаванне. У 91 годзе вядучыя рускія фінансісты, эканамісты, якія аналізавалі нашу эканоміку, яны прыйшлі да высновы, што калі Беларусь увяла б сваю ўласную валюту, то яна б вельмі выйграла, таму што самыя добрыя стартавыя умовы з усіх былых рэспублік Савецкага Саюза былі менавіта ў Беларусі. Тады трэба было гэта рабіць, тады, калі мы звярталіся да нашага ўрада Верховного Савета. Гэта не было зроблена. І якія ж былі аргументы? Аргументаў не было ніякіх на пачатку. Гаварылася, што ім выгадна быць у рублёвай зоне. Мы сказалі, а колькі ж вы будзеце ў гэтай рублёвай зоне? А калі іншыя дзяржавы увядуць сваю нацыянальную валюту, што вы будзеце рабіць? І ў выніку атрымалася, што тыя дзяржавы, якія хацелі гэтую валюту увесці, это Літва, Латвія, Эстонія, яны пачалі праводзіць фінансавую палітыку ў інтарэсах свайго народа. Яны павысілі цэны і павысілі зарплату. Што здарылася? Успомніце 91 год. Як толькі субота, уся Літва ў Мінску. Скуплялі ўсё, ад халадзільніка да кіпяцельніка. Чаму? Таму што ў іх было болей грошай. Рубель жа быў адзін. А цэны ў нас былі нізкія. Наш урад не клапаціўся аб нашых інтарэсах. У выніку тавары з Беларусі былі скуплены, асабліва з памежных раёнаў. І Беларусь згубіла у той час 25% свайго нацыянальнага дохода. Вось вынік дзяржаўнай палітыкі у вобласці фінансаў у 91 годзе. І тут нельга абвінаваціць Літву, Латвію. Яны рабілі правільную палітыку. Яны рыхтаваліся да ўводу сваёй уласнай валюты. Яны зрабілі такія ўмовы, каб
забяспечыць свой таварны рынок, сваю аснову таварную. Я ўжо не кажу аб тым, што яны і іншыя мерапрыемствы рабілі. У нас пра гэта не думалі, а вынік гэтага недумання, што пацярпелі ўсе мы з вамі. Успомніце, у 92 годзе Расія збіралася пераходзіць на новую палітыку. Збіралася пераходзіць на палітыку лібералізацыі цэн. Мы звярнуліся да ўрада, мы ставілі гэта пытанне ў Верховным Савеце, каб прымаць контрмеры, таму што структура нашай эканомікі, яна не вымагала такіх рэформ, якія прапанаваў Гайдар у Расіі. І калі гэтыя рэформы пайшлі, аб чым мы сказалі ўраду, то яны прынеслі б на Беларусь інфляцыю. Гэтыя рэформы і гэта інфляцыя, якая прыйшла б да нас, яна прыйшла, яна празбурыла нашу эканоміку, яна прывяла да спынення вытворчасці, яна прывяла б да абрабавання нашага таварнага рынка, і самае кепскае, што яна прывяла б да збяднення ўсяго нашага насельніцтва, таму што інфляцыя была б такой высокай, што мы згубілі б усе свае уклады на ашчадных кніжках, і мы б сталі беднымі людзьмі на сваей зямле, колькі б мы не працавалі. Усе гэтыя аргументы былі сказаны і ўраду, і Верховным Савеце. Які быў адказ? Адказ быў такі: мы пойдем вслед за Россией. Ну як же вы пойдете вслед за Россией? Станок же у Ельцина. Вы же не отдрукуете 100-тысячную купюру, вы же не можете регулировать эмиссию грошей. Гэта была тая ўлада, якая сфармавалася раней, якая прывыкла толькі выконваць указанні з Москвы і не несці ніякай адказнасці, не думаць пра свой народ. І атрымалася так, што калі дасягнулі незалежнасці, не ўдалося правесці новыя выбары, застаўся гэты стары кіраўнічы апарат. І вось вынік. Пайшлі вслед за Расіяй. Я прашу вас, шановныя тэлегледачы, вспомніць, што пачалося з пачатку 92-го года. Пайшлі рэформы ў Расіі, мы былі ў рублёвай зоне, і рэзка пачалі расці цэны у нас. Наш народ для таго, каб мець, будзе працаваць. Наши люди не повязуть продавать гвоздики на Кавказ. Наш человек будет укалывать у 2 змены, и он будет працаваць ночью, будет там робить халтуру, как кажут у народе, левую работу, каб трымаць сям'ю, каб разбагацець. Самая бедная бабулька на вёсцы будет трымаць бычка, кормить его, каб потым здаць мяса, трымаць грошы пакласці ў панчахуце на кніжку. У выніку такой працы народ наш не быў бедным, але он не быў багатым, таму што сістэма была такая, сістэма зарплаты. 8 копеек з рубля. У нармальных краінах 70 копеек з рубля. І тым не менш, дзякуючы працы нашага народа, у кожнага былі пэўныя зберажэнні на кніжцы. Вялікіх не было, сярэднія ад 2 до 10 до 15 тысяч. Што здарылася, як пайшла гэтая палітыка? Мы ўсе до конца 92-го года сталі беднымі, таму што ўсе клады зніклі. Гэтыя тысячы ператварыліся ў пыл, у прах. І вот цяпер уявіце. Жыў чалавек, працаваў на нізкааплачваемай рабоце. Скажем, атрымліваў мінімум зарплаты 70 рублёў. Дворнік, уборшчыца, санітарка. Ён выходзіў на пенсію, атрымліваў невялікую пенсію і меў нешта на кніжцы. Ён скапіў за жыццё 2, 3, 4 тысячы. Думаў, што памрэ, дык яго пахаваюць на гэтыя грошы.